Вось кут, дзе цішыня мае голас. Лампада гарыць не дзеля святла, дзеля памяці. Тут жанчына не просіць, яна дзякуе. За дзень, які пражылі, за дзяцей, якія заснулі, за хату, якая выстаяла. І вера не ў словах, яна ў гэтым ціхім агні. Люлька з лазы і саломы, колькі дзяцей яна гайдала. Маці ведала, калышучы дзіця, яна перадае яму сілу роду. Колы – гэта рытм жыцця, уверх і ўніз, як дыханне. І пакуль гучаць калыханкі, свет не скончыцца. Гэтыя твары не чужыя. Яны глядзяць і гавораць: мы былі, мы любілі. Жанчына на фота не проста бабуля. Яна – сцяна, аб якую разбіліся войны і гады. Яна не расказвала пра подзвігі. Яна проста рабіла сваю справу. Гадавала дзяцей, паліла печ, малілася. І гэтага хапіла, каб выстаяць. Фота – гэта не папера. Гэта запавет. Што трымае гэту хату? Не бярвенне, не гліна. Яе трымае тое, што не відаць. Цярпенне, вера, памяць і рукі. Мацярынскія, працавітыя, цёплыя. Гэта і ёсць Беларусь. Не помнікі і словы, а жанчына каля печы, з дзіцём на руках, з малітвай на вуснах. Зайдзі ў хату, пачуеш яе голас. Ён у шорхаце саломы, у рыпні люль, у паху свежага хлеба. Яна не крычыць пра сябе, яна проста ёсць. І пакуль яна ёсць, мы ёсць.